Рыгор Барадулин «Неруш». Неруш ранішні, родное слово, мне шукать себе, покуль гляджу. Под зеленым крылом веросовок, под крысом и спякоты дожджу. Слово, что як нарог для ратая, як для ластаўкі струнны вельчак, ад якога на небе світае, ад якога яснее у вачах. А пашчасціць, натрапіцца неруш, зазвіняць недзе промню наўзбоч. Неруш свой панясу я аберуч, як слязіну з матуленых воч. Ад абразы, ад позірку злога, шлях заблытаўшы для насланя, неруш ранішні, матчына слова, мне, як бору, цябе засланяць.